Добрый дзень, прыхільнікі беларускай літаратуры. Сёння з вами мы бліжэй пазнаёмімся з жыццём і творчасцю выдатнага беларускага пісьменніка Івана Чыгрынава. 21 снежня споўніцца 90 год з дня яго нараджэння. Іван Гаўрылович Чыгрынаў нарадзіўся ў 1934 годзе у вёсцы Вялікі Бор Касцюковіцкага района Магілёўскай вобласці у сялянскай сям'і. Бацька быў старшынёй сельсавета, а маці простая працаўніца-калгасніца. Пазней Іван Чыгрынаў з удзячнасцю успамінаў маці Хадоску Ігнатаўну, на плечы якой лажыўся весь цяжар па выхаванню дзяцей. У сям'і іх было 8. Яе ролю ў сваім жыцці ён падкрэсліваў асабліва: «Я ўсім у жыцці абавязаны маці». Бацька з пачаткам Вялікай Айчыннай вайны пайшоў на фронт, ваеннае ліхалецце перажыў, але да сям'і не вярнуўся. Пісьменнік належыць да таго пакалення, па светлай пары якога прайшлася вайна, па дзяцінству. У сваіх творах ён імкнуўся паказаць гэту суровую праўду вайны, адлюстраваць усе свае ўражанні. Вайна была самай галоўнай падзеяй у маім жыцці. І не толькі ў маім. Чалавек у ёй быў як на далоні. І сама па сабе філасофія вайны цікавая для пісьменніка. У ёй усё праяўляецца. І чалавек, які ён ёсць, і сістэма, і лад, і традыцыі. Сапраўды, усё праяўляецца. Найбагацейшы матэрыял для роздуму. Гісторыя вайны не толькі вопыт, але і навука. Шкада, што мы дрэнна вучымся. Здавалася б, у жыцці, у гісторыі нашай усё было. Усякага хапала. Але шмат што паўтараецца, гаварыў Іван Чыгрынаў. Вёску Івана Чыгрынава спалілі карнікі перад самым вызваленнем. Людзям прыйшлося жыць у зямлянках. Але як ні складана было сям'і, маці заўсёды прымала салдат-акружэнцаў і дапамагала ім. Дарога да ведаў у будучага пісьменніка пачалася яшчэ ў даваенны час. У 1940 годзе ён пайшоў у Велікаборскую сямігодку. Нямецкая акупацыя перапыніла вучобу, але калі Магілёўская вобласць была вызвалена ад фашыстаў, Іван зноў сеў за школьную парту. У 1949 годзе Іван паспяхова скончыў сямігодку, і маці настаяла, каб ён працягваў вучыцца. Ён пайшоў у Саматэвіцкую сярэднюю школу, да якой дабіраўся 8 кіламетраў кожны дзень. Яшчэ ў школе юнак захапіўся літаратурай, пачаў пісаць вершы. Таму не выпадкова, што жыццёвы шлях прывёў яго на журналісцкае аддзяленне філалагічнага факультэта Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Менавіта там Іван і пазнаёміўся са сваёй будучай жонкай Людмілай. Познаёмились мы в 1953 годзе. Я поступила на літфак у пединститут, а Иван уже был студентом другого курса факультета журналистики университета. Иван стал запрашать меня на вечеры университетские, а потом стали ходить в кино. Мусить, я ему, як кажуть, пала на вока. И он вельми много читал. Я много читала. И хочу сказать откровенно, что я вельми поважала людей, якія читали много. І падабаліся мне мужчыны, якія, прабачце, ведалі больш за мяне. Пажаніліся, жылі на кватэры. Праз год нарадзілася ў нас Тацяна, праз 3 гады. Алена, жылі, працавалі. Іван много пісаў. Трэба сказаць, што адразу у прыданае ён прынёс цэлы мех рукапісаў. Студэнцкія гады сталі часам спроб у літаратуры. Яго першы верш «Сон трактарыста» быў надрукаваны ў часопісе «Полымя» у 1952 годзе. Але Іван Чыгрынаў так і не стаў паэтам. Ад заканчэння універсітэта ў 1957 годзе у «Чырвонай змене» пабачыла свет аповесць Івана Чыгрынава «Аўгуст Андрэ. Тайна адной экспедыцыі». Яна прысвечана подзвігу шведскага інжынера-даследчыка Арктыкі.
Але сам пісьменнік пачаткам сваёй літаратурнай дзейнасці лічыў 1961 год, калі з'явілася ў друку яго апавяданне «Праз гады». Пасля вучобы ва ўніверсітэце Іван Гаўрылавіч працаваў на розных пасадах. У выдавецтве «Наука і тэхніка» Акадэміі навук Беларусі, часопіса «Полымя» і на кіруючых пасадах Саюза пісьменніка Беларусі. У літаратурным, як і ў грамадскім жыцці, Іван Гаўрылавіч быў максімалістам, таму паспеў зрабіць многае, за што ў 1994 годзе атрымаў званне «Народны пісьменнік Беларусі». Вынікам першых творчых пошукаў у жанры апавяданняў стаў выхад зборніка «Птушкі ляцяць на волю», які выйшаў у 1965 годзе. Пазней яго апавяданні выйшлі ў зборніках «Самы шчаслівы чалавек» і «Ішоў на вайну чалавек». Героі гэтых апавяданняў адначасова звычайныя і незвычайныя людзі, якіх мы сустракаем у паўсядзённым жыцці. Гэта дзеці і дарослыя, героі Вялікай Айчыннай вайны і гістарычныя постаці, сяляне і гарадскія жыхары. Мы суперажываем ім, бо яны жывыя, натуральныя. Напрыклад, стары Дзімідзёнак, герой апавядання «Дзівак з ганчарнай вуліцы», дзівацтва якога заключалася ў тым, што ён купляў птушак і выпускаў іх на волю. На жаль, не ўсе з павагай адносіліся да яго з-за гэтага. Дзеці бегалі за ім і выкрыквалі яго прозвішча. Хтосьці пускаў плёткі, што Дзімідзёнак перапрадаваў птушак і на гэтым рабіў большыя грошы. Але на самой справе стары траціў усю пенсію на гэтых птушак і нават не пакідаў сабе на кавалак хлеба. Другія карысталіся яго жаданнем дапамагчы птушкам, лавілі вераб'ёў і прадавалі яму. Ніхто не хацеў зразумець, што дорачы птушкам волю ён атрымліваў імгненне шчасця і радасці. Каб зразумець, адкуль з'явілася дзівацтва Дзімідзёнка, трэба прасачыць яго жыццё да прыезду ў горад. Асабліва падзеі Вялікай Айчыннай вайны, якія пакінулі глыбокі след у душы старога. Зіма тая выдалася лютая, снежная. Мароз лез ва ўсе шчыліны, і ў старожцы даводзілася круглыя суткі паліць у печы. Дзед з унучкай з нецярплівасцю чакалі цёплых дзён. Але аднойчы ў старожку ўварваліся немцы. «Партызан?» – Дзімідзёнак паціснуў плячамі. «Дзе хаваюцца партызаны?» «Не ведаю, тады збірайся. А як яна адна застанецца?» – Дзімідзёнак паказаў на Аленку. «Будзеш разумны, то не застанецца», – адказалі яму. Старога пасадзілі на сані і павезлі ў Вітунь. А Аленку замкнулі ў старожцы. 2 тыдні яго вадзілі на допыт. «Дзе партызаны?» – пыталі кожны раз. Дзімідзёнак маўчаў. Тады яго кідалі на падлогу і білі. А ўначы, калі выпадала хвіліна заснуць, яму снілася ўнучка і тая прыцярушаная снегам сцежка, якая вяла паўз возера да партызанскіх зямлянак. Ён яшчэ спадзяваўся, што адтуль па гэтай сцежцы прыйдуць па дзяўчынку, і з ёй нічога не станецца. 2 тыдні катавалі лесніка, і ўвесь гэты час ён мучыўся ад таго, што пакінуў дзяўчынку адну. Калі ж яго нарэшце выпусцілі на волю, то ён не знайшоў у сваёй халоднай старожцы ўнучкі. На падлозе ляжала адна скалелая сініца. Калі і як яна заляцела сюды, Дзімідзёнак не ведаў. Да самага канца вайны заходзіўся ў горы стары ляснік. Колькі не шукаў ён сваю ўнучку, знайсці не мог. Калі людзі даведаліся аб асабістай трагедыі Дзімідзёнка, яны перасталі прадаваць яму птушак, і жыццё старога страціла сэнс і не прыносіла яму задавальнення. Ён замкнуўся ў сабе, а праз некаторы час і з'ехаў з гарадка. Каб быць больш пераканаўчым у адлюстраванні рэчаіснасці, Іван Чыгрынаў імкнуўся паглыбіцца ў стыхію народнага жыцця. Ён адпраўляўся пехатою з Мінска ў родную вёску, і гэтыя падарожжа дарылі яму шмат уражанняў
ад сустрэч з рознымі людзьмі. Аднак Іван Шыгрынаў больш вядомы як пісьменнік-раманіст. Ён напісаў пенталогію аб выпрабаванні беларускага народа у гады Вялікай Айчыннай вайны і ў пасляваенны час. Складаецца з раманаў «Плач перапёлкі», «Апраўданне крыві», «Свае і чужынцы», «Вяртанне да віны» і «Не ўсе мы загінем». Раман «Плач перапёлкі» расказвае пра самы пачатак Вялікай Айчыннай вайны, пра жыхароў вёскі Верамейкі і пра тое, як кожны з іх рэагуе на змену ўлады. Я говорила тебе. Здорово. Дорвался. А чё? Нельзя, что ли? Заруби себе на носу. В другой раз по рукам получишь. Так мое потому и беру. Когда-то батька принес. Теперь назад беру. Тут не одно ваше, тут общее, и не тебе распоряжаться им. Так уж не тебе. Хватит, следовательно. Покомандовал. Ну вот что, марш отсюда! А ты не ори. А то знаешь... Что знаешь? Руки. Неохота марать. А то тебе привыкать. Теперь пойдешь под трибунал дезертирша. Доберутся до тебя. Кто? Большевики? Не, товарищам большевикам нынче некогда. Им хотя бы себе спасение за Уралом найти. А тебе, Зазыба, я бы посоветовал попридержать язык. А то теперь суда нет. Придавит кто-либо как клопа. И отвечать, следовательно, не надо. А дезертирством ты меня не попрекай. Не я один такой был, понял? Он, вся армия разбежалась. Ты армию не трогай! Армия отступила. Іван Гаўрылавіч валодаў талентам не толькі пісьменніка, але і літаратурнага крытыка і кінасцэнарыста. Так, у 1974 годзе ён атрымаў дзяржаўную прэмію БССР за напісанне кінасцэнарыя да шматсерыйнага фільма «Руіны страляюць» па дакументальнай аповесці Івана Новікава. Фильм рассказывая про Минское подполье у гады Великой Айчинной войны. День-то какой сегодня? Да. Весна. Ой, Жан твой, где сейчас гуляет? Не интересуюсь. Конечно, милая броняться только тешится. А Володька мой целый день на чердаке, как филин, сидит, все пишет, пишет. Картошка вся кончилась, не придумаю, чем мужиков кормить. А моя мама из очисток лепешки печет. Отрубей добавит, очень вкусно. Хайк! Хайк! Что ты несешь? Белье. Да. Белье срежьте, господин хороший. Вынимай. Куда вынимать белье-то чистое? Вынимай. Пожалуйста. Вот. Вот. Все. Du? Смотри. Смотри. Любуйся бедностью нашей. Alles? Все, больше не нажили. Partisanen. Folgen Sie mir. Los. Schnell.
Быстро, быстро. Да помогите же. Да. Откуда ты взялся, Илья Пророк? Жан велел проводить. Бельишко заберите. Да-да, сейчас. Так, все, пошли. Такі пласт творчай працы Івана Чыгрынава гэта яго драматургія, якая вызначаецца драматычнай напружанасцю. Ён аўтар п'ес «Дзівак з ганчарнай вуліцы», «Прымак», «Чалавек з мядзвежым тварам» і іншых. Для творчасць пісьменніка гэта філасофскія развагі над гістарычным вопытам беларускага народа. Сэрца гэтага мастака слова перастала біцца 5 студзеня 1996 года, але ён застаўся жыць у сваіх творах. Чытайце кнігі Івана Чыгрынава і прыходзьце да нас у Пружанскую бібліятэку.